Сёння, калі многія думаюць, што ў Беларусі, ды і ва Ўкраіны няма ніякіх шансаў, Павел Северынец — это хрысціянскі дэмакрат, чалавек, які гатовы памерці за Беларусь, экс-палітвязень, апошнім разам адсядзеў блізу 5 гадоў. Гаворыць, што падзеі ў Беларусі пачнуцца праз месяц-паўтара, і нам трэба сёння гуртавацца, каб не шкадаваць пра нескарыстаныя магчымасці, магчыма, ў наступныя 100 год. Давайте паслухаем. Гэтыя прыкметы тэктанічных зрухаў яны вось ужо цяпер ёсць. Магчыма, месяц-паўтара застаўся да пачатку падзеяў. Удары наносяцца па расійскіх НПЗ, няма бензіну, па складах Wildberries. Расійская эканоміка пачынае прасядаць, шалёны дэфіцыт 6 трыльёнаў рублёў уже на гэты момант. І Пуцін пасля так званых выбараў збіраецца абвяшчаць мабілізацыю. Усе гэтыя прыгатаванні яны экспертам даўно вядомыя, а гэта такая гіганцкая хваля, мабілізацыя ў Расіі з мэтай апошні рывок такі зрабіць. Эта хваля, она не проста закране, она ўскалыхне увесь рэгіён, і не толькі Беларусь. І расійская імперія можа гэтым апошнім кідком праламіць сітуацыю, а можа і надламіцца сама. І вось тут з'яўляецца тое самае вакно магчымасцяў для Беларусі.